Пахвалёны Езус Христос і святы Юзаф, яго апякун на зямлі, а таксама ўсе анёлы, прысутныя ў небе. Вітаю цябе, узлюблены мой святы Юзэфе. Сёння я сустракаю цябе ў горадзе Кракаве. Захапленнем напаўняе мяне твая асоба, намаляваная на цудоўным абразе, які знаходзіцца ў галоўным алтары касцёла сясцёр Бернардынак на вуліцы Посэльскай. На гэтым абразе, намаляваным невядомым мастаком і ахвяраваным гораду Кракаву у 1627 годзе папам Урбанам VIII, я бачу цябе, святы Юзэфе, як вядзеш за ручку дарастаючага Езуса. Христос, 12-гадовы хлопец, ідзе побач цябе з правага боку. Сваёй правай далоні трымае малы кошычак, у якім знаходзяцца цеслярскія прылады, а левая ручка Езуса знаходзіцца ў тваёй далоні, святы Юзэфе. Крочыце разам наперад, на фоне прыгожага пейзажа. Уся кампазіцыя гэтага абраза напоўненая неземскай цішынёй. Бачу цябе, святы Юзэфе, як хочаш павярнуць управа і там ісці далей са сваім сынам. Але ён, хоць ідзе за табою, аглядваецца ў другі бок, як бы хацеў ісці улева. Хоць пачаткова можа здавацца, што дарастаючы Езус хоча ісці сваёй сцяжынкай, аднак ён ідзе па той дарозе, якую для яго выбраў ты, святы Юзэфе. Езус крочыць за табою, ідзе туды, куды ты хочаш, бо бязмежна кахае свайго тату на зямлі. І канчаткова табе, святы Юзэфе, Езус даверыў сябе самога, сваё дзяцінства і сваю маладосць. Святы Юзэфе, святло патрыярхаў, маліся за нас.